Брэская Біблія – одно з самых якасных і цікавых выданняў 16 стагоддзя на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Кніга змяшчала 738 старонак поўнакаляровых і маляўнічых. Фаліянт быў выдадзены ў брэскай друкарні ў 1563 годзе. Усяго ў свеце захавалася каля 120 яго экземпляраў. На жаль, у Брэскай вобласці поўнага выдання няма. У абласной бібліятэцы захоўваецца толькі каля 100 старонак арыгінала. Менавіта таму ў год 500годдзя беларускага кнігадрукавання и народилась инициатива присвятить Брэскай Библии памятный знак. Сейчас объявили открытый конкурс на разработку эскизного варианта, как он может выглядеть, этот памятный знак. Приглашаем к участию всех заинтересованных, вне ограничения возрастных рамок, либо специальности, либо профессионализма какого-то. Нам интересны будут все идеи. В последующем, до 12 июня объявлен этот открытый конкурс. После этого мы рассмотрим на областном художественном экспертном совете все эскизные варианты, определим наиболее качественные, наиболее лучшие, который соответствовать будет всем критериям. Пакуль сваё бачанне памятнага знака Брэскай Бібліі даслаў адзін мастак. Ён прадставіў 3 варыянты. Прымуць які-небудзь з іх ці абласны мастацка-экспертны савет выберы іншы эскіз, стане вядома ў другой палове чэрвеня. Пакуль жа ўсе зацікаўленыя могуць дасылаць свае работы на лістах фармата А3 або А4 і дапоўніць іх аб'ёмна-прасторавай мадэллю з любога матэрыяла. Установить памятный знак плануецца вось тут, на перакрыжаванні вуліц Пушкінская і Кірова, побач з абласной бібліятэкай, храмам кнігі, у якім беражліва захоўваюць каштоўную частку вялікага помніка беларускага кнігадрукавання. Ва ўправленні культуры аблвыканкама мяркуюць, што памятны знак будзе не проста аб'ектам манументальнага мастацтва, а стане прыцягваць увагу турыстаў ды і ўсіх брэскіх студэнтаў. Я думаю, что мы поработаем над тем, чтобы он был дополнен, этот памятный знак, каким-то интерактивом. Что-то потрогать, что-то сделать, что-то желание загадать, чтобы что-то сбылось, чтобы экзамен легче сдался, образно говоря. Ну и есть такие идеи, чтобы этот памятный знак жил еще и дополнительной жизнью, возможно, как объект для буккроссинга, потому что областная библиотека и, скажем так, возможность обмена какими-то книгами, может быть, какие-то полки будут. Вот. Ну, это такие мысли, вот, скажем так, и для авторов, и для тех людей, которые будут претендовать на участие в конкурсе. Фінансаванне памятнага знака плануецца часткова за кошт абласнога бюджэта і часткова спонсараў. У зборы сродкаў прапануюць паўдзельнічаць грамадскім рэлігійным арганізацыям. Адкрыццё аб'екта намечана на верасень падчас правядзення міжнароднай навукова-практычнай канферэнцыі «Берасцейскія кнігазборы». Людмила Салзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».